Пачатак 16 стагоддзя. Князь Міхаіл Глінскі быў адным з самых адукаваных людзей вялікага княства літоўскага. Ён вучыўся ў Еўропе, паспеў паслужыць у войску Альбрэхта Храбрага графа Саксоніі. Разам з Максіміліянам I, імператарам свяшчэннай рымскай імперыі, удзельнічаў у італьянскіх войнах. Вярнуўшыся на радзіму, Глінскі хутка зрабіў кар'еру пры вялікім князю Александры Ягелоне, а ў 1506 годзе праславіўся ў бітве пад Клецкам, дзе войска ВКЛ разбіла крымскіх татараў і вызваліла тысячы палонных. Але пасля смерці Александра становішча Глінскага рэзка змянілася. У яго пачаўся канфлікт з уплывовым панам Янам Забярэзінскім. Менавіта Забярэзінскі пераканаў новага кіраўніка Жыгімонта Старога, што Глінскі нібыта рыхтуе захоп улады. Глінскі спрабаваў апраўдацца, але беспаспяхова. У 1508 годзе ён адважыўся на авантуру і падняў мяцеж. Яго прыхільнікі забілі Забярэзінскага, а сам князь пачаў шукаць падтрымку ў Масквы. Хоць Глінскі быў каталіком, ён распаўсюджваў чуткі, быццам праваслаўных у ВКЛ збіраюцца гвалтоўна звярнуць у каталіцтва. Але большасць шляхты вялікага княства паўстанне не падтрымала. Не дапамог яму і маскоўскі князь Васіль III. Неўзабаве Масква і ВКЛ заключылі мір, а Глінскія разам з сем'ямі перабраліся на ўсход. Аднак і ў Маскве лёс Глінскага склалася цяжка. З часам ён трапіў у няласку і апынуўся ў турме. Чалавек, які марыў уплываць на лёсы дзяржаў, у выніку стаў вязнем уласнай палітычнай гульні. Дарэчы, пляменніца Міхаіла Глінскага, Алена Глінская, стала жонкай Васіля III і маці Івана Грознага. Іван Грозны атрымліваецца напалову літвін. Жывіце з гэтым.